Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Працягнем мы абмяркоўваць усё, што адбываецца, актуальныя тэмы. Найперш, відаць, з медыапрасторы, але не толькі, і палітыка закранем, і ўсё астатняе, можа быць, нават вайну з нашым госцем, медыаэкспертам, экспертам у галіне супрацьдзеяння прапагандзе, старшым аналітыкам медыа IQ Паўлюком Быковскім. Добрый дзень, Паўлюк. Вітаю вас. Ведаеш, вот адразу каментар прыйшоў, яшчэ нават не пачалі мы нашу размову, а каментар такі: зараз яшчэ пра Дурова, а потым хопіць, колькі ўжо можна Дурова абмяркоўваць. Але справа-то ў тым, што, да прыкладу, на Еўрарадыё гэта першы эфір, якім мы ввогуле абмяркоўваем сітуацыю з Дуровым, тэлеграмам і гэтак далей. Не таму, што гэта нам абсалютна абыякава, ну, але мы лічылі, што пры абмяркоўваць менавіта цэлы эфір гэтай сітуацыі затрымання Дурова, ну, як бы не варта. Але чым далей, тым больш узнікае пытанняў, што ну не так все просто, не толькі гэта затрыманне аднаго асобна ўзятага мільярдэра, там уладальніка, заснавальніка там нейкай пляцоўцы у сацыяльных сетках, все значна шырэй. Але давай, Паўлюк, можа быць такое трошку перад такую гісторыю ці можа агульнага кантэксту. Тэлеграм, наколькі ён папулярны і значны, якую ролю адыгрывае ў жыцці беларускага грамадства? Ну, гэта пытанне і проста і складана адначасова. Пасля падзей 2020 года можна сказаць, што вялікую ролю адыгрываюць, бо тады гэта стала аднім з спосабаў камунікацыі, які не маглі спыніць улады, і было вельмі важна людзям атрымліваць альтэрнатыўную інфармацыю, непадкантрольную інфармацыю, і людзі моцна карысталіся гэтым. Потым падзеі памяняліся, ёсць рэпрэсіі, у тым ліку за тое, што чалавек падпісаны, допустим, на нейкія экстрэмісцкія каналы, і гэта змяншае ахвоту людзей карыстацца тэлеграмам. З другого боку, ну, у прынцыпе, такіх вот вялікіх важных падзей, якія бы змянілі жыццё чалавеку, ну, можа быць, таксама няма. У такой бліжэйшай перспектыве, ну, прынамсі, яны так вот не бачацца, што сёння на заўтра штось такое адбудзецца. Ну, і людзі менш цікавяцца палітычнымі навінамі ў нейкай ступені. Разам з тым, вось, даследаванні паказваюць, што сярод грамадзянаў у Беларусі каля 72% гарадскіх жыхароў карыстаюцца тэлеграмам, і пры гэтым 54% карыстаюцца ім штодня, то это даволі вялікі паказчык. Праўда, трэба зазначыць, што Ютубам карыстаюцца болей. Вось. Калі браць медыа, то для незалежных медыа Тэлеграм аказаўся ў свой час выйсцем, каб даносіць контент бесперашкодна для аўдыторыі. Паводзіны аўдыторыі — это адно пытанне, іншае пытанне, што для медыа, ну, фактычна 100% беларускіх незалежных медыа маюць тэлеграм-каналы, некаторыя маюць некалькі тэлеграм-каналаў. Вось. Але калі вот, напрыклад, мы праводзілі апытанні рэдакцыі, то даведаліся, што, ну, прыкладна каля паловы толькі з іх лічаць тэлеграм сваёй асноўнай пляцоўкай. Ну, то бок, падводзячы вынік, можна сказаць, што это важная дапаможная пляцоўка для дыстрыбуцыі контента. Яна адыгрывае важную ролю, але, ну, не адзіную. Можна, вот я зараз сказаў з пункту гледжання найперш незалежных грамадзянаў, незалежных медыяў, ёсць яшчэ іншы бок, бо і беларуская дзяржава, беларуская дзяржаўная прапагандысцкая машына, і сілавікі любяць карыстацца тэлеграмам таксама, але для іншых мэтаў. Гэта мы абавязкова закранем, таму што гэта таксама вот адна з тых прычынаў, чаму я вырашыў звярнуцца да гэтай тэмы. Але давай, можа быць, яшчэ таксама агульнае. Ведаеш, я неяк тут у Варшаве дамовіўся на сустрэчу з адным чалавекам, і мы адзін аднаго ў твар не ведалі, ні ён мяне, ні я яго. І как бы я ішоў і, адкрыўшы вось так телефон, праглядаў стужку ў тэлеграме, а ён праходзіў насустрач і так что-то глянуў на мяне, і потым: «О, Зміцер, прывітанне». Я кажу: «А як ты мяне пазнаў?» Ён кажа: «Я глянуў на экран, там тэлеграм. А у нас у Польшчы ніхто тэлеграмам не карыстаецца. Я тебе пазнаў па вот менавіта старонцы тэлеграмаўскай». Так вось, я да чаго? Наколькі ўсё ж такі гэта глобальная тэма?
Ось Telegram, магчымыя праблемы з ім, Дураў і ўсё гэта. Ці гэта выключна наша лакальная вось постсавецкая прасторы, там рускамоўнай нейкай вот этой прасторы, вось гэта вот часткі. Ну, можна сказаць так, што у вольных краінах тэлеграмам сапраўды карыстаюцца мала. Нельга сказаць, што зусім не карыстаюцца. Ёсць групы, для якіх важна мець сакрэтныя камунікацыі, яны гэта робяць. Але у вольных краінах сакрэтныя камунікацыі не асабліва патрэбныя. Вось. А калі браць краіны невольныя, такія як Беларусь, там ці Іран, там ці некія іншыя краіны, там тэлеграмам карыстаюцца якраз для распаўсюда вот такой вот непадкантрольнай інфармацыі, але менавіта інфармацыі. Калі браць жа вольная краіна, то тут уже тэлеграмкам карыстаюцца для іншых мэтаў. Той самы доступ да пірацкага контенту, той самы доступ да... Ну, фактычна, это такая мыліца, якая дазваляе недасведчанаму чалавеку трапіць у даркнет. Тое, што магчыма даступна в даркнеце, в прынцыпе, з дапамогай экасістэмы тэлеграма таксама даступна. І натуральна, што гэта не ёсць тое, што захвочваецца дзяржавамі, бо ў даркнеце ёсць і дзіцячая парнаграфія, і наркотыкі, шмат всяго, што дзяржава хацела бы спыніць. Ну, для карысці самой жа дзяржавы і грамадзянаў, бо гэта рэчы, якія забароненыя законам. Атрымліваецца, што, дакладней, так інтанацыю пастаўлю, ўсё ж таки, чаго больш у дадзенай сітуацыі, на твой погляд, вот як медыаэксперта, сапраўды там спроба націснуць на свабоду слова, што вот як жа ж так, непадкантрольная дзяржаве пляцоўка, ключы не аддае і гэтак далей, ці сапраўды у вольным свеце, у той жа Францыі не разумеюць, з аднаго боку, навошта нейкія сакрэтныя чаты у свабодным грамадстве. Ну, то есть вот они не разумеют специфику. Ну, яны, наоборот, разумеют, что там задаюць пытанні. Да, вот, правильно. То есть они не прымаюць вот гэта, типа, там, что вы там хаваете. И другое вот это вот Darknet, вот, ну, то есть уваходы вот эти. Ну, глядзіце, ёсць і іншыя месенджеры, напрыклад, Signal, который таксама нават больш абаронены за Telegram, і да якога такіх пытанняў няма. Ёсць WhatsApp, месенджер даволі папулярны ў вольным свеце, і пры гэтым можна сказаць, што пэўныя палітычныя кампаніі ў асобных краінах рабіліся праз WhatsApp, дзе быў WhatsApp папулярны, і там гэта мела значэнне, але да WhatsApp такіх пытанняў няма. Чаму? Бо у гэтых месенджераў ёсць адказная каманда, у якой ёсць той, да каго можна завярнуцца і атрымаць адказ на пытанне. Ёсць тыя, хто займаюцца мадэрацыяй контенту. Ёсць тыя, хто звяртае ўвагу на скаргі карыстальнікаў, ну ці праваахоўных органаў. Іншае пытанне, што скаргі ці зварот іх праваахоўных органаў у вольным і невольным свеце могуць адрознівацца. Гэта відавочна, але у вольным свеце, ну, гэта будзе хутчэй за ўсё санкцыі суда там ці іншай больш складанай працэдурай, чым, допустим, у той самай Беларусі. І вось калі у Беларусі на запыт праваахоўных органаў Telegram не адказвае, мы кажам, што добра, ён бароніць людзей, якія маюць магчымасць трапіць пад рэпрэсіі, калі будзе адкрытая інфармацыя, то у вольным свеце мы не заўсёды гатовы так адказаць, бо просто так і па палітычных матывах справы завесці ў вольным свеце немагчыма. Ось, наш глядач под ником Хеджигер пишет: работаю на кухне с французом, говорит, что Макрон диктатор, уважает Путина. Получается, что Макрон реально диктатор, арестовал нашего художника Кузьмича, теперь вот Дурова. Ну, я хотел бы отзначить, что яким бы диктатором там ці не диктатором не был Макрон, есть такая справа, як незалежные суды, до прикладу. И той же самый Кузьмич, якого вось затрымали за его перформанс, уже ў пятніцу, дарэчы, будзе ў Варшаве і прысутнічаць у імпрэзе на закрыцці выставы, прысвечанай Алесю Пушкіну. Вот вам суд. Так что тут про дыктатарства, как бы казаць, цяжка. Але ўсё ж таки вот вам бачыцца, тут праява нейкага дыктатарства ёсць ці няма ў такой сітуацыі? Ну, тут ёсць гульня са словамі, і хутчэй такія публіцыстычныя параўнанні, чым ацэнкі сапраўдныя, бо нельга сказаць, што ў Францыі адсутнічае незалежны суд.
Больш за тое там трошки незразумела для нас прававая сістэма, бо гэта не тое, што мы прывыклі ў сваіх краінах, і гэта не тое, што мы прывыклі бачыць у Галівудзе. Тым не менш, там ёсць рашэнне суда, і, дарэчы, менавіта сёння Дурова мусіць даць афіцыйнае абвінавачанне, і тады мы даведаемся, што канкрэтна у выніку яму будзе вменено. Магчыма, будзе рашэнне суда яго трымаць пад вартай, магчыма, яго адпусцяць, не ведаю, пад залог ці штосьці яшчэ. Гэта гаданне, я не знаўца французскай правовой сістэмы, як гэта мусіць быць, але само па сабе я не бачу тут вот такой калізіі, з якой можна рабіць выснову пра дыктатуру. Ёсць канкрэтная прэтэнзія, наколькі яна шчырая, наколькі яна не шчырая, наколькі это, ну, так скажем, нагода, а не прычына затрымання Дурова. Это одно пытанне, але ёсць прававая сітуацыя, з якой ёсць выйсце, якое зразумелае. У дыктатарскіх рэжымах все не так, там вырашаецца тым, хто ёсць кіраўніком этой сістэмы, а не судом, і не на падставе нейкіх фактаў, а таму, што моя воля такая, а не іншая. У сітуацыі Дурова я бы больш разважаў пра тое, наколькі гэта ўплывае увогуле на якія будуць наступствы для тэхналагічных кампаній, бо пры ўсім тым кампанія Дурова Telegram моцна адрознівалася ад шмат каго па сваіх паводзінах, з аднаго боку, а з другого боку, ну, яна таксама працавала з вялікімі дадзенымі, яна таксама працавала, стварала экасістэмы для людзей, і вось тут ёсць пытанне, дзе ёсць мяжа паміж мадэрацыяй кантэнту, ну, што найперш прэтэнзіі да Дурова ў тым, што у створанай ім кампаніі мадэрацыя кантэнту працавала кепска або не працавала зусім, а з другого боку свабода слова. Бо для свабоды слова, мадэрацыі кантэнту гэта ёсць пэўнае абмежаванне. Калі браць досвед Злучаных Штатаў Амерыкі, то там ёсць паправка в Канстытуцыю, якая забараняе абмяжоўваць свабоду слова. Калі браць іншы свет, то, ну, в прынцыпе, мы ведаем, што часам закон можа абмяжоўваць свабоду слова, калі для гэтага ёсць законныя падставы. І вот у гэтай сітуацыі, ну, нейкія выйсці, нейкае вырашэнне гэтай складанай сітуацыі ўсё ж таки будзе мець наступствы і для Дурова, і, можа быць, для іншых. Бо калі мы кажам, што Дуров проста гаспадар плота, на которым нехта нешта піша, то гаспадар плота таксама несе адказнасць за тое, што на гэтым плоце нешта пішуць. З аднаго боку, а з другого боку, не ён жа асабіста гэта піша. Таму все гэта павінна разумна размяркоўвацца і несці адказнасць іх гаспадар плота і той, хто піша асобна. Ну і вось здарылася тое, што здарылася, затрымала Дурова французская паліцыя, і рэакцыя. З аднаго боку, прадстаўнікі ліберальных там колаў Расіі найперш пачалі крычаць, як так можна, свабода слова, ну ўсё, што мы чыталі. Ну, здавалася б, ну, лагічна, как бы вот падтрымаць, выказаць сваю незгоду, але раптам да гэтага хору падтрымкі і ў абарону далучылася прапаганда. Тая ж самая пуцінская. Ну, Зміцер, я бы сказал наадварот. Кремлёвская прапагандысцкая машына выступила першай. Нават так, да, наадварот. Бо і маштабна, і больш яскрава выступалі яны, і нават агентства ТАСС, РИА Новости писали запыты у французские правоохранные органы наконт Дурова и казали, что вот нам на Запад отказали тое и тое. Либеральные медиа такого не рабілі. Либеральные медиа тут супали шмат у чым у танальнасці і вектары выказванняў, але яны пераследавалі розныя мэты. Для ліберальных медыяў была важна каштоўнасць свабоды. Акрамя таго, ну, калі браць менавіта расійскі такі вот погляд, то для іх было важна, што Дуров мае сярод 4 пашпартоў адзін расійскі. Это наш чалавек, яны лічылі, і які таксама датычны да ліберальных каштоўнасцяў. Ну, яны так, можа быць, думаюць. Я тут, ну, не зусім упэўнены. А з другога боку,
ён сапраўды давал інструмент для таго, каб даносіць інфармацыю, і нават была спроба Роскомнадзора забараніць Telegram в Расіі, але яна правалілася. Таму ён выглядал у герой, героем якога можна было бы параўноўваць з кімсьці, як герой, які у прынцыпе робіць вельмі важную канкрэтную і карысную справу для данесення альтэрнатыўнай інфармацыі. З другого боку, для кремлёўскіх прапагандыстаў это была добрая нагода паказаць, што не толькі ў нас, але і ў іх, паглядзіце, у іх няма свабоды слова, паглядзіце, у іх нашых б'юць і гэтак далей. Гэта укладывалася ў такія стратэгічныя наратывы пра тое, што Захад рознай мерай мерае для сябе і для чужых, што там ёсць і лжывая дэмакратыя і все таму падобнае. Тут все каштоўнасці Захада все прыдуманыя, яны несапраўдныя. І на гэта гісторыя з затрыманнем Дурова прапаганда выкарыстала як мага шырэй. Калі казаць іншыя краіны, то вот тут ужо можна прыгадаць яшчэ Александра Лукашенко, который таксама выказаўся на гэтую тэму. Да, і вот я выбачаюся, што пераб'ю, атрымліваецца так, што беларуская прапаганда ад пачатку падхапіла тыя ж самыя месенджеры, якія ішлі ў расійскай прапагандзе. Не скажу, што прадстаўнікі беларускіх дэмсілаў былі ў той жа танальнасці, што прадстаўнікі расійскіх лібералаў, хутчэй не, але пра што гэта сведчыць? Ну, дарэчы, як змянілася, ці яшчэ не паспелі адсачыць танальнасць прапаганды лукашэнкаўскай пасля яго выказвання ў падтрымку, так бы мовіць, дзеянні французскай паліцыі? Не, мы гэта яшчэ не паспелі памераць, это все-таки была вельмі свежая падзея, але я думаю, што клуб рэдактараў ці рэдактароў выкажацца на гэтую тэму, мы будзем уже ведаць апошнюю версію. Трэба пачакаць тыдзень. Мы ўжо в прынцыпе ведаем, якая будзе версія. Ну так, але у іх будуць сваё абгрунтаванне. Гэта да, таксама там умеюць яны так цікава павярнуць. Але ўсё ж такі, ці не падаецца троху дзіўным, а можа быць нават нейкім алагічным, калі супалі інтарэсы ў пэўным сэнсе вось у прапагандыстаў, у ідэолагаў крэмлёўскіх з аднаго боку, з другого боку у лібералаў так званых расійскіх. Тут не супалі інтарэсы, тут хутчэй адным балела, а іншыя выкарыстоўвалі нагоду. Гэта розныя рэчы. А то, што і тыя крычалі, то крычалі. Але крык быў выкліканы рознымі прычынамі. Я бы звярнуў увагу на іншы фактар. У прынцыпе, сёння-заўтра гісторыя з Дуровым вырашыцца. Мы ведаем больш складаныя гісторыі, якія вырашаліся доўга. Это, памятаеце, была Кембридж Аналітика, 18-й год, разгляд, як Расія паўплывала ці не паўплывала праз сацыяльныя сеткі на вынікі выбараў у Злучаных Штатах, што там было з Брэксітам і гэтак далей. Вось гэта была складаная праблема, бо яе было складана памацаць, складана вывучыць і складана людзям з рознымі перакананнямі прыйсці да высновы, што адбылося. І, натуральна, мянялася ў выніку, але вельмі павольна, мяняліся правілы паводзінаў буйных тэхкампаній, якія займаюцца персанальнымі дадзенымі. Вот зараз ужо у Фейсбука нельга будзе взяць так персанальныя дадзеныя, як тады гэта прадавалася ахвочым заплаціць грошы. А што, уласна кажучы, там было інфармацыйныя бурбалкі, якія вывучаліся, і людзей падштурхоўвалі да пэўнага выбара, заахвочвалі у той карціне света, якая ў іх ёсць, і яна рабілась больш радыкальнай, бо ім здавалася, што гэта правільны выбар, і так трэба рабіць, і все так думаюць, і іншых выйсцяў няма. Іх падштурхоўвалі да чагосьці. У сітуацыі з Тэлеграмам нешта падобнае ёсць, правда, это іншы даследчык, мы казалі пра інфармацыйныя бурбалкі, іншы даследчык казаў пра то, што ёсць анклавны экстрэмізм. Калі ты знаходзішся ў нейкім анклаве і толькі твае аднадумцы маюць радыкальныя погляды і больш нікога там няма, то твои погляды будуць больш радыкалізаванымі.
І нешта падобнае адбываецца у тым ліку у тэлеграме, бо людзі не проста так выбіраюць, асабліва ў несвабодных краінах, тэлеграм, бо ім трэба абароненыя размовы. Это раз. І там можа быць радыкалізацыя поглядаў. А ў свабодных краінах, напэўна, все ж таки это тыя групы, якія не устроіліся ў гэтую краіну. Ну, маргіналізаваныя групы, якія маюць больш радыкальныя погляды і так ужо. Яны ідуць у сакрэтныя чацікі тэлеграма для таго, каб пра нешта размаўляць, нечага дабівацца. І такое наступства таксама ёсць. І вось мне цікава, ці у выніку сённяшняе сутыкненне тэлеграма з правовой сістэмай Францыі, а ўвогуле кажучы, ну, пастаўка пытання пра тое, што адбываецца з контентам в тэлеграме, як оно паўплывае на наступнае жыццё, бо простага вырашэння, а давайте мы будзем вводзіць цэнзуру там ці мадэрацыю контента, ну так, чтобы ацэньваць палітычныя пытанні, ну, яго нельга зрабіць, бо палітычныя пытанні патрабуюць асэнсаванага глыбокага погляда. А у выніку што? У выніку аказваецца або будзе валюнтарызм і забарона всяго, што толькі можна, або ну, будзе вось тое, што сёння ёсць, калі няма ніякіх абмежаванняў. Ці будзе прыдумана сістэма, якая будзе разумна разруліваць гэтыя пытанні, я не ведаю. Паўлюк, яшчэ, ну, я разумею, тут мы можем только выказваць сваё меркаванне ці там просто там гадаць, але даўно ўжо ёсць шмат таких намёкаў, падазрэнняў, а то і канкрэтных абвінавачванняў, што Telegram, Дураў і ўся яго вот эта фірма гэта ФСБшная кантора. А зараз вот нібыта мы атрымліваем і пацверджанне гэтаму тым, што па-першае, так вот пропаганда за яго расійская заступаецца, плюс там прыйшла інфармацыя, што пасля свайго ад'езду з Расіі ён як мінімум 50 разоў у Расію прылятаў і нічога яму не было, хаця ён нібыта там уцякаў з Расіі ў свой час і гэтак далей. Вот твоё ўласнае меркаванне. Ёсць падставы для такіх падазрэнняў ці не? Ну, глядзіце, я не ведаю пра тое, каб Дураў уцякаў з Расіі, ён абсолютно спокойно зрабіў на свой самолет релокацию, продаўшы кампанію, продаўшы за дастаткова такія рэальныя вялікія грошы, і ВКонтакте прыйшло ў іншыя рукі. Ён забраў людзей, з якімі працаваў, і гэта адбывалася не вот то, што вот як беларусы селі у самолет там ці ў аўтобус і з'ехалі за мяжу за паўгадзіны да арышту. Не, ён это рабіў спакойна, мэтаскіравана. Таму я не ведаю, што там такое. Хутчэй за ўсё, ва ўсіх буйных такіх гульцах ёсць нейкія адносіны з дзяржавамі, і таму іх ёсць адказныя за GR, але это не значыць, што все гэтыя буйныя кампаніі працуюць на ФСБ, калі яны працавалі ў Расіі. То бок гэтых доказаў недастаткова. Калі казаць пра іншае, то ну, я не думаю, что была показальная акция для раскрутки Телеграма, то, что Роскомнадзор спрабаваў змагацца з ім і нават блакаваў сам сябе некалькі разоў. Хутчэй за ўсё гэта была рэальная дзейнасць чыноўнікаў, якія выконвалі канкрэтнае заданне. То, што ўзнікла нейкае паразуменне пазней, ну ладно, это таксама магчымая сітуацыя, але калі ёсць паразуменне дзейнасці на пэўнай тэрыторыі, это не значыць, што менавіта спецслужбы гэтай тэрыторыі кіруюць працэсам. Гэта недастатковыя доказы. Я бы сказаў іншы момант. Telegram адкрыў новы накірунак асвятлення расійска-украінскай вайны. Калісьці CNN адкрыў бурю в пустыне, якую мы маглі бачыць фактычна ў прамым эфіры, і гэта змяніла адносіны да вайны. А да гэтага вайна ва В'етнаме, якую асвятлялі часопісы, газеты, але са спазненнем на тыдзень, месяц з'яўляліся матэрыялы, які мянялі грамадскую думку, то зараз Telegram даў магчымасць выказвацца вялікаму колу людзей з двух бакоў вайны.
у адной прасторы на адной пляцоўцы, і гэта таксама мяняе пэўныя адносіны. Раней такога досведа фактычна не было, і гэта таксама цікавы феномен. Але ці кіруе гэтым усім ФСБ, я не ўпэўнены. Тое, што яно атрымлівае карысць, ФСБ, там беларускае КДБ, беларускія іншыя спецслужбы, украінскія спецслужбы, все спецслужбы свету карыстаюцца з таго, што людзі актыўна выказваюцца, і там можна атрымаць інфармацыю, дзе яны знаходзяцца, чым яны займаюцца, з кім яны камунікуюць. Ну, калі людзі гэта не хаваюць, а выкладваюць у адкрытым доступе, ну, гэта дае шмат інфармацыі. Раней такого досведа не было для ацэнкі інфармацыі. А сакрэтныя чаты ў тэлеграме, яны сапраўды сакрэтныя? Я вот тут не скажу, что я сапраўдны спецыяліст у гэтай сферы. Я могу сказаць, что по апісанню, якое ёсць, яны сапраўды сакрэтныя, бо шифраванне адбываецца на двух канцах, і кампанія Telegram не мае ключа да гэтага шифравання. Прыкладна так же адбываецца шифраванне і у WhatsApp, і у Сігнала. Іншае пытанне, што ёсць давераныя спецыялісты, которые паглядзелі, што адбываецца у WhatsApp і Сігнала, а вот Telegram сваімі сакрэтамі не дзеліцца. Тым не менш, на вось прынамсі нашай вось гэтай тэрыторыі, дзе распаўсюджаны Telegram, ім вельмі актыўна карыстаюцца не толькі грамадства, не толькі незалежныя СМІ, але, як это і не дзіўна, і дзяржаўныя установы, і прапаганда. Телеграм-каналы ледзь не па загадзе, там зверху, калі бярэм толькі Беларусь, ёсць там і ва ўсіх нейкіх там русаў, і ва ўсіх дзяржаўных гэтых СМІ, і ў райвыканкамаў, гарвыканкамаў, і ў там міністэрства адукацыі, у школу, ва ўсіх. Яны актыўна гэтым, я ўжо не кажу пра губазік, якога там ужо колькі разоў выпіралі, ён ўсё адно там ёсць, з'яўляецца і посціць свае гэтыя катавальныя відэа. Яны карыстаюцца гэтым актыўна для прасоўвання сваёй прапагандысцкай павесткі. Ну, ёсць і гэта, але мне больш цікавае то, што яны збіраюць там інфармацыю, бо у прынцыпе, калі браць нармальнага звычайнага чалавека, то ён пакідае лічбавы след, які в Телеграме знайсці вельмі лёгка, і знайсці, дзе ў каго ён прысутнічаў і што ён рабіў, можна нават пасля таго, як ён выдаліў гэты Телеграм. Таму мы ведаем прыклады, калі людзей у Беларусі рэпрэсіравалі пасля таго, як яны ўжо адпісаліся і выдалілі Телеграм са сваіх смартфонаў. Іх можна часам знайсці. Не заўсёды паспяхова, але прыкладаў, калі знаходзяць, многа. Гэта важны момант. А вот то, што тычыцца дыстрыбуцыі прапаганды, то яна і паспяховая, і непаспяховая. Ёсць розныя мэтавыя групы, для якіх накіравана гэта інфармацыйнае ўздзеянне. І, напрыклад, ёсць такая мэтавая група, як мы з табой. Ці наша аўдыторыя. Мы мэтавая аўдыторыя, якую трэба запалохаць, зрабіць, каб мы былі нематываваныя нешта рабіць. Ну і вось так званыя пакаяльныя відэа могуць у гэтым сэнсе спрацоўваць. Таксама вброс кампрамата, нейкіх рэчаў, якія тычацца прыватных жыцця пэўных людзей, яны могуць у гэтай сітуацыі спрацоўваць. Это так. Губазік шмат разоў такое рабіў. Рабілі некаторыя асобы, якіх можна лічыць звязанымі з дзяржавай, але якія фармальна мы не ведаем дакладна, бо яны хаваюцца за нейкімі нікамі, яны ананімныя. А вот то, што тычыцца менавіта такой вот дубовай дыстрыбуцыі прапаганды, публікацыі Азарёнка, можа быць, ці кагосьці яшчэ, нейкіх карыкатур з мінскай праўды ці штосьці падобнае, то ў іх ёсць свой ресурс, які выконвае сваю функцыю, але ён не выглядае такім уж вельмі паспяховым. Але я магу адзначыць тое, што Медиа-IQ фіксавала пры кожным маніторынгу Тэлеграма, незалежныя медыа стараюцца пісаць самі, а лаяльныя рэжыму, праўладныя медыа у Тэлеграме стараюцца рэпосціць адзін аднаго. І таму ствараецца ўражанне, што вялікая колькасць людзей глядзіць, чытае, цікавіцца гэтым кантэнтам. Уявім сабе сітуацыю, што па выніку ось гэтага затрымання
Ну я не ведаю, ці Telegram ввогуле лясне, ці там скажем вот ну умоўна пойдзе інфармацыя, что там Дуров аддаў там ключы французскому ураду і ўсе вырашаць, что цяпер гэта ну не вельмі бяспечна, тому что вот Францыя там умоўна там спецслужбы атрымалі магчымасць все кантраляваць, усё бачыць. У гэтай сітуацыі што чакаць, ну в сэнсе якія магчымыя наступствы? Ну па-першае там вот скажем для тых же самых палітычных актараў, дзяржаўных структураў, усіх гэтых прапагандысцкіх структураў, першае, і другое там как бы для незалежных медыа, берем наш беларускі кантэкст, не лезем там ужо в эту Россию, ну і трэцяе для шараговых грамадзянаў. Ну шмат пытанняў, давайте по чарзе іх разбіраць. Ну калі браць Дуров аддасць ключа няма, трэба стварыць іншы протакол шифравання, у якога будзе ключ, і увесці яго. Калі это адбудзецца, тады это уже будзе новая сітуацыя. Але сапраўды можа быць пагалоска, можа быць меркаванне, што Дуров гэта зрабіў, і гэта паўплывае на тое, што нейкія людзі будуць баяцца. Адпаведна, у такой сітуацыі людзі могуць перастаць карыстацца тэлеграмам па той іншай прычыне. Але я не упэўнены, што это абавязкова адбудзецца. Ну, в том же самом ВКонтакте я калісьці любіў паказваць на трэнінгах, як людзі перасылаюць у прыватных паведамленнях ВКонтакте сканы пашпартоў, асабістыя, у тым ліку голыя свае фотаздымкі і гэтак далей. І гэта нікога, ну, людзей на трэнінгу это палохала, але ў прынцыпе пагалоска, што это даступна, што можна па пошуку это знайсці ВКонтакте, не змяняла аўдыторыю ВКонтакте, бо людзі або не даведаваліся пра гэтыя пагрозы, або ну, не лічылі іх для сябе вельмі важнымі. Я думаю, што нешта падобнае будзе з тэлеграмам, бо тыя, што баяцца, і тыя, што карыстаюцца, могуць не перакрыжавацца. Калі казаць пра успрыняцце тэлеграма небяспечным тымі або іншымі сілавымі структурамі. Пасля таго, як, допустим, тэлеграм падпарадкуецца еўрапейскім законам. Я, па-першае, лічу, што тэлеграм так ці інакш ускосна падпарадковваўся еўрапейскім законам, бо ён мог вылецець з App Store і з Google Play, калі б не выконваў патрабавання аб спыненні распаўсюду расійскай дэзінфармацыі. Таму тыя, хто мелі еўрапейскія сімкі, не маглі в тэлеграме нешта бачыць, а тыя, што мелі, допустим, беларускія ці расійскія сімкі, бачылі. Гэтыя каналы не былі заблакаваныя. Гэты падыход ну, такі дваякі, то бок для тэрыторыі, дзе кіруе Лукашенко там ці Путін, дыстрыбуцыя гэтай дэзінфармацыі не была в тэлеграме забароненая, а для еўрапейскіх краін была забароненая. І што это значит? Ну это такія паўмеры. Ці памяняецца што для сілавых структур? Ну я, па-першае, не ўпэўнены, што сілавыя структуры рэальна вераць у шифраванне тэлеграма як тое, што іх абараняе. Я думаю, што не карыстаюцца дзяржаўнымі шифраваннямі для важных паведамленняў. Але калі браць низавое звёнка, якое працуе в поле, то цалкам магчыма, што для іх узнікне жаданне перайсці з тэлеграма на нейкі іншы абаронены сервіс, але не абавязкова. Калі ўжо казаць пра медыа і шырокую аўдыторыю, то я думаю, што тут асабліва нічога не памяняецца. Калі вы не парушаеце еўрапейскія законы, то в Европе не будзе да вас прэтэнзій. Калі у вас ёсць парушэнне законаў, то бок там ёсць, допустим, крымінал, робіцца з дапамогай тэлеграма, там, не ведаю, распаўсюд дзіцячай парнаграфіі, наркотыкі і так далей, то гэтага можа быць узнікне прычына хвалявацца. Пакуль на сённяшні момант тэлеграм ўсё ж такі мала супрацоўнічаў з праваахоўнымі органамі еўрапейскіх краін, якія займаліся гэтым пытаннем. Уласна кажучы, затрыманне Дурова з гэтым і звязанае. Калі браць шырокае грамадства ў Беларусі, то што там адбываецца ў Францыі, што там адбываецца в Европе, і як это памяняе адносіны тэлеграма да беларускіх карыстальнікаў, я не думаю, што ўвогуле нешта адбудзецца.
тое што можна будзе памацаць. Можа быць, замест 40-50 колькі там было мадэратараў, іх стане на парядак болей. Можа быць, узнікне тэхнічная неабходнасць для таго, каб Telegram наняў людзей, якія будуць працаваць в службе зваротнай сувязі і адказваць на скаргі. Ну, я не думаю, что это так уж страшно. А вот с пункту гледжання змены бяспекі, ну, я не лічу Telegram вельмі бяспечным сервисом, але ён шырока доступны і распаўсюджаны. Я не думаю, что Telegram вельмі зручны сервис, але я ведаю, што шмат людзей ім карыстаецца. Ну і я думаю, што паводзіны людзей ад гэтага просто не памяняюцца. Калі з'явіцца раптам, ну, мы привыкли, что праз 5 год можа з'яўляцца новы сервис, новая паслуга і гэтак далей, нешта лепшае, то людзі могуць на это пераключыцца. І гэта не звязана будзе з тым, затрымлівалі Дурова у Францыі ці не. Да банкрутства кампаніі хутчэй за ўсё гэта не прывядзе. Дарэчы, вот я перыядычна читаю допісы такого расійскага палітолага праўладнага Грашчанкова, і ён прысвяціў пэўны допіс аналіз вот гэтай сітуацыі з Дуровым і з Телеграмом, і піша, што у прынцыпе вельмі так занепакоіліся эліты расійскія і спецслужбы, што вось як мы кажам, усе гэтыя магчымасці сачыць за Телеграмам будуць, ну, атрымаюць заходнія краіны. Маўляў, гэта небяспечна ўжо там для расійскіх эліт. І я как бы працытую так высновы, да чаго яны разглядаюць магчымасці, чым это, як дзейнічаць можа быць расійскім элітам у гэтай ситуации. Соблазн запретить телегу, поскольку она оказалась в руках врага, только лишь на первый взгляд выглядит привлекательным, потому как не стоит рассчитывать на то, что общество в едином порыве потянется к телевизору и газетам в киосках, а второго телеграмма у власти в рукаве не оказалось, что, к слову, и стало серьезным просчетом. Есть надежда, что буря стихнет и история телеги продолжится. Других ресурсов у нас для вас нет. Это с одного боку. С другого боку я читаю про тое паведамленне про тое, Смитер, давайте поменем Аську, которую Россия набыла и похоронила. С другого боку, вот я працягну думку, я там читаў такие паведамленні, что нават нейкія такі кіраванне расійскімі войскамі, там нейкімі наступамі, там баявымі дзеяннямі на месцах, у сувязі з тым, што ну сувязь аказалася вайсковая непадрыхтаваная да там супрацьстаяння там рэбам, там іншым там вот этим уздзеяннем, праз телегу ўсё адбывалася. Там типа так атакуем сейчас туда. І вот уявім сабе, што телега лясне. То бок можна на карысць пойдзе. Зміцер, то бок ёсць версія, што грамадзянская інфраструктура аказалась больш устойлівая, чым ваенная, прадугледжаная для супрацьстаяння электроннай барацьбе. Я в это не веру. Ну, просто гэта не ёсць тым, што выглядае праўдападобным. Іншая рэч, што сапраўды смартфоны вельмі распаўсюджаныя, імі любяць карыстацца, і у прынцыпе ёсць перадача інфармацыі праз Telegram доступная нават калі кепская тэлефонная сувязь, ну, кепскі інтэрнэт, але само па сабе вайсковую інфраструктуру ніхто не адмяняў. Яна прадугледжвае розныя сітуацыі, у тым ліку і электронныя я забыўся уже тэрмін, якім чынам падаўляецца сігнал, распаўсюд сігнала, але ёсць лініі, якія будуць працаваць і ў такой сітуацыі. Але, натуральна, в акопе канечны карыстальнік не будзе з гэтым затыкацца. Ну, то бок, да, в акопе сапраўды з пункту гледжання шараговага салдата, ці вот як мы калісьці казалі пра лейтенантскую прозу, на ўзроўні лейтенанта гэта Telegram может быть і руліт, але на ўзроўні генштаба наўрад ці. Не, ну про генштаб размова как бы і не ішла. Я до того, что с аднаго боку там, дзякуючы Телеграму, на ўзроўні акопаў ідзе нейкая там рэгуляцыя вот этих наступаў. З другога боку мы маем вось гэтыя прапагандысцкія наезды, напаты, ўліванне, все таксама праз Телеграм-каналы гэтыя праўладныя. Можа быць, і дзякуй Богу, калі яго вот зараз
і знесці пад корень. Ну жывеш Еўропа без тэлеграма. Ёсць іншыя месенджеры, якімі в Европе карыстаюцца. Ёсць WhatsApp, які тэхналагічна амаль нічым не адрозніваецца. Ну, то бок я не кажу, як там код напісаны, я кажу для пункту гледжання карыстальніка. Там ёсць тыя самыя магчымасці. Ёсць пры гэтым пры мадэрацыя, ёсць мадэрацыя контента, ёсць службы, якія звяртаюць увагу на скаргі, і все ж таки в WhatsApp не так гандлююць наркотыкамі ці штосьці падобнае, як это робяць у тых самых умовах у Тэлеграме. Для Европы это магчыма. Ці будзе працаваць WhatsApp в акопах, ён працуе там. Ці будуць прыходзіць смс-кі в акопы, яны прыходзяць туды. І шмат якія іншыя сервісы таксама працуюць. Якая розніца, які сервіс будзе там працаваць? Калісьці абыходзіліся без гэтых сервісаў, праводзілі дротавым тэлефонам, карысталіся рацыямі, і што? Это прынцыпова мяняе сітуацыю акопнай вайны. Рашэнне прымаюцца і выконваюцца не на ўзроўні чалавека, які сядзіць в акопе. Ён выконвае рашэнне. Рашэнне да яго давядуць тым або іншым спосабам. А калі яму трэба атрымліваць прапаганду, да яго могуць прынесці друкаваныя ўлёткі. Досвед Першай сусветнай вайны паказвае, што это магчыма. Працавалі з рупорамі, круцілі музыку і прапаганду на іншы бок фронта. Гэта таксама працавала. Нічога прынцыпова новага, акрамя змены канала, не мяняецца. Таму не трэба плакаць, калі тэлеграма не будзе. Все роўна і прапаганда знойдзе шлях для беднага жаўнера, і каманды начальства яму таксама будзе перадаваць. Цалкам згодны. Ну, а ўвогуле не падаецца, што ўся гэтая сітуацыя перабольшаная у сваім інфармацыйнай суправаджэнні ўсяго это затрымання, што там адбываецца, хто там каму пазваніў, там Макрон нешта сказаў з гэтай нагоды, адразу ўсё ідзе. Сміцер, давайте установім храналогію падзеяў. Які зараз месяц? Жнівень. Жнівень – это месяц, калі найменш бывае падзей. Таму все, што трапляе в медыа, будзе трапляць з лёгкасцю, а не такая канкурэнцыя падзей. А які дзень тыдня затрымання Дурова быў? Я уже не памятаю. Гэта быў канец тыдня. Да, пятніца, што да, да. Каб мы маглі все выходныя гэта абмяркоўваць і не мець афіцыйнай інфармацыі. Афіцыйная інфармацыя, суды і гэтак далее. Вот сёння мусіць быць рашэнне суда по абвінавачванню Дурова. Ну, ладно, сёння будзе дадатковая інфармацыя, але это уже прашло некалькі дзён. Мы паспелі пераварыць і абмеркаваць гэта все. Далей. Зараз не адбываецца нейкіх важных падзеяў, і мы з большай увагай глядзім на гэту. Але раптам з'явіцца нешта іншае, мы пераключым увагу. Такое часта бывае. Таму я не думаю, што тут так уж все дзіўна адбылося. Увогуле, у Media Relations, в піары прадугледжаныя такія крокі, калі важную падзею кантралявана робяць у жніўні і асабліва в пятніцу. Чаму? Гэта дакладна трапіць в медыа, гэта дакладна будуць абмяркоўваць людзі. Таму кепскія навіны адбываюцца пасля закрыцця біржы в пятніцу, добрыя навіны адбываюцца таксама, і людзі іх з цікаўнасцю абмяркоўваюць. Нішто не перашкаджае запусціць новы бренд ці штосьці падобнае, дзякуючы такому зацішшу ў жніўні. А як кантралявана гэта зрабіў Дуров, ну, я не ведаю, ці ён был упэўнены, што яго затрымаюць, але цалкам магчыма, што ён ляцеў у Францыю, ведаючы, што ў яго могуць быць праблемы, бо звычайныя людзі, якія займаюцца такім буйным бізнесам, ведаюць, што да іх ёсць нейкія прэтэнзіі, ёсць нейкія прапановы хаця бы сустрэцца, то цалкам магчыма, што ён зрабіў ход, і мы пабачым, што заўтра будзе з гэтым ходам. Ну, давайте на запасе папкорны будзем чакаць. То есть з нейкай нагоды ён мэтанакіравана ў гэты дзень, у гэты час? Не, я просто не выключаю гэтага, бо цалкам разумна, ведаючы, як все устроена, рабіць кантраляваныя выкіды інфармацыі. Але цалкам
верагодна і то, што людзі робяць проста памылкі. Гэта пры сённяшнім колькасці інфармацыі пра гэтае затрыманне мы все ж таки так і не ведаем, што ён рабіў в Азербайджане, навошта ён ляцеў во Францыю і ці збіраўся ён надолго заставацца ў Францыі, может быть, ён збіраўся ляцець далей, там просто пераночыць. Гэта все будзе вядома тады, калі яго напусцяць, допустим, под грашовы залог, і ён правядзе пад заклад, і ён правядзе прэс-канферэнцыю, дзе прапануе яшчэ адну версію гэтых падзеяў. Ну, пачакаем. Пачакаем. Дзякуй вялікім. Ну а пакуль вось такія навіны і чакаем, вы лепш прыгадайце пра тое, што беларускія палітвязні знаходзяцца за кратамі і у іх значна менш магчымасцяў неяк інфармацыю пра сваю сітуацыю давесці да чытачоў, гледачоў, нягледзячы на тое, што вось такі недахоп інфармацыйны. Ну і да ўсяго мільярдэру Дурову неяк вельмі значна прасцей, скажем так, пачувацца нават у гэтай сітуацыі з затрыманнем, чым нашим палітвязням у лукашэнкаўскай сістэме, якія далёка не маюць такіх магчымасцяў, як Дуров. Так што давайте прыгадаем пры іх, а пры магчымасці у вас ёсць такая магчымасць, вывучайце за тавталогію, пералічыць пэўную суму грошай на збор палка Каліноўскага. Хлопцы збіраюць на вайсковы бус, вось іх там падраздзел мінамётчыкаў, цяжкіх мінамётаў. Так што, калі ласка, ёсць магчымасць, будзе ў нас тут спасылачка, далучайцеся да гэтага збору. А мы пачакаем. Дзякуй вялікі. Паўлюк Быкоўскі, Зміцер Лукашук. Жыве Беларусь. Жыве.